Пахвалёны Езус Христус, добрый дзень, дарагія тэлеглядачы, і з вами ў гэтай тэлепраграме я, дыякан Марцін Лудзіч, дыякан касцёла Узвіжання Святога Крыжа ў Лідзе. Дарагія браты і сёстры, сённяшнюю нядзелю мы перажываем пальмовую нядзелю, што азначае, што наш вялікі пост, які мы перажываем, падыходзіць да свайго сканчэння. Езус Христус неўзабаве ўваскрэсне. Аднак сённяшняя пальмовая нядзеля мае два асаблівых чытання, два Евангелля. Першае, якое будзе апавядаць нам пра ўваход Езуса Хрыста ў Єрусалім, а другая тэма звязана з мукай Езуса Хрыста. Заклікаю паслухаць Евангелле, якое прызначаецца на пальмовую нядзелю. Чытанне святога Евангелля паводле Мацвея. Калі наблізіліся да Єрусаліма і прыйшлі ў Бетфагію, да гары Аліўнай, тады Езус паслаў двух вучняў, кажучы ім: «Ідзіце ў вёску, што перад вамі. Там адразу знойдзеце прывязаную асліцу і асляня з ёю. Адвяжыце і прывядзіце да мяне. Калі вам хто скажа што-небудзь, адкажыце, што яны патрэбны пану, і зараз жа адашле іх». І сталася гэта, каб збылося сказанае прарокам, які кажа: «Скажыце дачцы Сіёна, вось кароль твой ідзе да цябе, лагодны, седзячы на асліцы і на асляняці, сыне пад'ярэмнай». Вучні пайшлі і зрабілі так, як загадаў ім Езус. Прывялі асліцу і асляня і паклалі на іх сваё адзенне. І ён сеў на яго. І мноства людзей слала сваё адзенне на дарозе, а іншыя зразалі галінкі з дрэваў і слалі на дарозе. А натоўпы, якія ішлі спераду і следам за ім, усклікалі: «Гасанна сыну Давіда, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана! Гасанна на вышынях!» І калі ён увайшоў у Єрусалім, узрушыўся ўвесь горад і пыталіся, хто гэта, а народ адказваў: «Гэта прарок Езус з Назарэту Галілейскага». Дарагія браты і сёстры, сёння ў гэтую пальмовую нядзелю, дзень, калі касцёлы нашыя напаўняюцца яркімі вербамі, вуліцы напаўняюцца атмасферай перамогі, яркай атмасферай, мы сустракаем Хрыста як трыумфатара, як караля, які вось-вось павінен змяніць свет. Мы крычым «Гасанна», і нам здаецца, што мы частка вельмі вялікай, такой магутнай, непераможнай сілы. Але ў каталіцкай літургіі гэтага дня ёсць адна вось такая рэзкая, амаль шокавая асаблівасць. Мы пачынаем з урачыстага ўваходу Езуса ў Єрусалім, што мы бачым у Евангеллі, а ўжо праз некалькі хвілін мы чытаем Евангелле другое, якое напамінае нам ягоную муку. Чаму такая хуткая змена позірку адбываецца? Таму што, дарагія браты і сёстры, мы павінны адчуць змену нашай чалавечнасці, змену кожнага чалавека, што мы сёння адныя, заўтра можам змяніць сваё мнение. Зверніце ўвагу таксама на так званы транспарт Езуса Хрыста, караля. Езус не выбірае нейкага баявога каня, які можа сімвалізаваць магутнасць, нейкую моц, але ён выбірае осліка, жывёлу, якая сімвалізіруе мір, сімвалізіруе пакору. Таму што гэтая жывёла, яна не будзе старацца ісці супраць таго, хто яе вядзе. Аднак заўважце, што Бог не прыходзіць, каб навязаць сваю волю сілай. Ён прыходзіць, каб заваяваць нашае сэрца любоўю. І тут узнікае галоўнае пытанне гэтага дня, якімі мы перажываем. Кожны з нас павінен запытаць у сябе, якога Хрыста мы чакаем на цяперашні момант. Мы можам чакаць Хрыста такога, які вырашыць усе нашыя праблемы адным цудам. Альбо мы можам чакаць такога Хрыста, хто гатовы памерці за нас, нават калі мы ад яго адвернемся, калі мы яго прадамо ў рабства, аддадзім на крыж. Каго мы чакаем? Вельмі трапнае пытанне для кожнага з нас. Сённяшняя літургія таксама з'яўляецца своеасаблівым люстэркам для кожнага. Мы бачым, як лёгка натоўп змяняе сваё меркаванне. Тыя ж людзі, што у адзін момант, як нам кажа Евангелле першае, сцелюць сваю вопратку пад ногі Хрысту,
Яны ў пятніцу, альбо, як успамінае нам другое Евангелле, мука Пана, будуць патрабаваць яго смерці. Гэта момант, каб кожны з нас мог задумацца, ці не з'яўляюся я вось такім чалавекам, які сёння магу хваліць Хрыста, быць з Хрыстом, а потым я буду гнаць яго. Вельмі важна. Таксама трэба выдзеліць такіх два моманта наконт веры. Першую чаргу, вера – гэта не эмоцыі. Лёгка верыць нам, калі ўсё прыгожа і ўрачыста. Аднак вера павінна быць выражана ў вернасці. У вернасці штодзённых справаў. У вернасці, калі мы робім добрыя ўчынкі, калі мы не праходзім міма беднага, калі мы стараемся дапамагаць. І вось тады адбываецца сапраўдная сустрэча з Богам. І вось гэтая сустрэча адбываецца не ў шуме натоўпу, дзе мы стараемся бегчы за ўсім натоўпам, за ўсімі людзьмі, а ў цішыні пад крыжам, дзе мы можам засяродзіцца над мукай Езуса Хрыста і праз гэтую муку ўбачыць сапраўдную цэннасць гэтага жыцця, гэта другога чалавека. І вось гэта пальмовая нядзеля адчыняе дзверы вялікага тыдня, асаблівага тыдня. Можам таксама акрэсліць як галоўнага тыдня года. Гэта час, калі мы можам перастаць быць проста гледачамі вось гэтых рэлігійных падзей, якія кожны год мы перажываем, а можам стаць удзельнікамі. Таму што удзельнікі, глядач – гэта две розныя рэчы. Мы можам паспрабаваць знайсці час для Бога, час для бліжняга, для сваіх родных нават. Але самае галоўнае, мы можам знайсці час для сябе, а менавіта для сустрэчы з Хрыстом уваскрослым. Дарагія тэлегледачы, трымаючы сёння ў руках вербы, мы павінны памятаць. Яны не з'яўляюцца проста ўпрыгожваннем альбо сімвалам. Гэта ў першую чаргу сімвал нашай гатоўнасці ісці за Хрыстом да канца і прабываць з ім да канца. Не толькі ў моманты радасці і шчасця, а таксама ў моманты горычы. Не толькі тады, калі яго славяць, але і тады, калі ён застаецца адзін у самоце, каб таксама падтрымліваць яго, як і ён нас падтрымлівае. Таму, дарагія браты і сёстры, няхай гэты вялікі тыдзень стане для нас не проста часам нейкай падрыхтоўкі да святочнага стала, да святаў, а шляхам, дарогай, у першую чаргу, да глыбокага, таксама асабістай сустрэчы з тым, хто полюбіў нас да канца. І закончыць нашае разважанне прапаную словамі малітвай. Пане Езу Хрысте, Ты сёння ўваходзіш у Єрусалім нашых сэрцаў. Мы вітаем Цябе з радасцю, трымаючы ў руках галінкі вербаў сімвал Тваёй вечнай перамогі. Просім Цябе, Божа, дай нам мужнасць быць з Табою не толькі ў хвіліны трыумфу і святаў, але і ў гадзіны выпрабаванняў. Навучы нас быць вернымі Тваёй любові, нават калі свет вакол нас будзе маўчаць або крычаць «Укрыжуй». Дапамажы нам прайсці гэты вялікі тыдзень у цішыні і малітве. Няхай нашыя вербы стануць не проста сухімі галінкамі ў нашых дамах, а жывым знакам таго, што Ты наш адзіны валадар. Вядзі нас праз цень крыжа да святла ў васкрасення, бо Ты жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Дарагія браты і сёстры, благаслаўлёнага і плённага вам вялікага тыдня. Дзякуй за ўвагу.